Усім прывітанне, з вами ізноў Кузьміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і працягнем мы гэта абмеркаванне на гэтыя і шмат такія іншыя, я спадзяюся, тэмы з нашим гостем, спікерам Координацыйнай рады Артёмом Бруханам. Добрый дзень. Добрый дзень, Зміцер. Артём, з чаго пачнем? Пачнем, можа быць, з таго, вы так нават сказали, ну вы написали у сябе в анонсе, что Координацыйная рада была ў летаргічным сне і зараз раптоўна прачнулася. А что не? Такое адчуванне было, что вот как-то вот ну калі не ў летаргічным сне, ну ў нейкім такім трансе ці прастрацыі нейкай знаходіцца. Глядзіце, Координацыйная рада гэта прадстаўнічы орган, палітычны орган, і калі адбываюцца нейкія палітычныя яркія падзеі, тады зразумела, што адбываецца палітызацыя грамадства і самого органа, больш актыўнасць падвышаецца. Але штодзённая праца, сістэмная праца, яна адбывалася. Яна не была такой яркай, да, бо не было сапраўды такіх падзеяў, які бы ну зварушылі грамадскую думку. Але калі адбываецца сапраўды нейкая падзея, напрыклад, вызваленне палітзняволеных ці вываз іх за мяжу з боку рэжыму, і сярод іх адзін з лідараў 20-го года Сергей Ціхановскі, зразумела, гэта прыцягвае ўвагу. І зразумела, на гэта рэагуюць і палітычныя органы, прадстаўнічыя органы, але паўсядзённая сістэмная праца, яна працягвалася. Просто яна была не такая цікавая для сродкаў масавай інфармацыі, каб гэта абмяркоўваць. Але летаргічнага сна, ну, паверце, не было. Актыўнасць яна то бывае зменшаецца, то падвышаецца, але, дарэчы, і таксама напамінаю, хутка у нас канферэнцыя Новай Беларусі, і заўсёды перад канферэнцыяй Новай Беларусі актыўнасць падвышаецца. Ну, гэта нармальны палітычны календар. Давайте вось гэтага зыходзіць. Дарэчы, вось вы ж вот бачите, якую прыгожая замену майму выразу летаргічны сон знайшоў Артём. Палітычны календар. Вот можете так гаварыць. Вот знаходіцца чалавек у летаргічным сне, а вы кажаце, у яго палітычным календары зараз вот такі спад актыўнасці. Все ж таки Координацыйная рада гэта не чалавек, гэта орган, палітычны орган, дзе 80 чалавек з рознымі падыходамі, таму так. Мы да гэтага моманту таксама звернемся, таму што ён адметны. Але каюся, хоць была яна адкрытая, але вось калі учора праходзіла пасяджэнне, адкрытае пасяджэнне Координацыйнай рады, я не глядзеў. На жаль, не было магчымасці, але вось Владимир Кісляк, я так думаю, знайшоў магчымасць і паглядзеў і піша. Учора было нарада КС па слуханням, колькі пытанняў можа адзін спікер задаць, колькі фракцыя, колькі часу рэгламент, такое абмяркоўвалі. То есть вот гэта ўзровень палітычнай актыўнасці абмяркоўваць вось такія пытанні? Безумоўна, бо зразумела, што некаторыя фракцыі хочуць больш пытанняў задаць, хтосьці менш, хтосьці можа ввогуле не хоча. Зразумела, бо слуханне аб'яднанага перахода кабінета гэта значная падзея. Ну колькі у вас тут в эфір прыходзіў Кнуровіч, і амаль кожны эфір казаў, не было слуханняў, не было слуханняў, ці не так, як трэба былі там, да, ведаеце, ну вось, а вы кажаце, што не, што не цікавіць гэта. Ну вось ёсць чальцы Координацыйнай рады, якія цікавіць, ёсць людзі, якія хацелі бы паслухаць і аб'яднаны пераход на кабінет. Артём, ну вы ж прабачце, вы ж как бы, ну, чалавек з досведам і чыноўніка. Вы ж ведаеце, што вот гэтыя ўсе нюансы, типа там колькі пытанняў, там які там рэгламент на пытанне, дакладней, колькі часу, гэта ўсё мусіць быць прапісана ў рэгламенце, а не сядзець і абмяркоўваць слуханні цэлыя, там колькі там часу можна задаваць пытанні. Глядзіце, сэнс у тым, што рэгламент прапісаны, абмяркоўваўся менавіта падрыхтаваны дакумент. Дарэчы, дакумент рыхтаваў я, Елізавета Пракопчык, і мы ўнеслі яго на меркаванне ў чат Координацыйнай рады, людзі пачыталі, выказалі свае меркаванні, захацелі выказаць іх публічна. Вось, ну чаму не абмеркаваць? Вось вы кажаце, нам патрэбна транспарэнтнасць органаў. Вось вам транспарэнтнасць органаў, самая максімальная, якая толькі можа быць. Але ўжо гэта не цікава, да? То бок, ці то транспарэнтнасць, ці то не цікава. Вось тут я таксама хацеў бы зазначыць, што ўсё ж такі слуханне аб'яднанага пераходнага кабінета ў тым самым палітычным календары гэта значная падзея. Яна прыцягвае ўвагу. І таму абмеркаваць, як яны пройдуць, у якім фармаце, я думаю, дастаткова палітызаванаму грамадству будзе цікава. А тое, што там ужо будзе адбывацца, гэта ўжо больш людзей паглядзіць. І таму я спадзяюся, што слуханні пройдуць у офлайн фармаце 7-8 жніўня напярэдадні канферэнцыі Новая Беларусь. Ну вось мы і атрымалі першую такую інсайдерскую інфармацыю, слуханні
так, прадстаўнікоў ці скажем міністраў умоўна кажучы аб'яднанага пераходнага кабінета перад Координацыйнай радай будуць 7 і 8 жніўня перад канферэнцыяй «Новая Беларусь», якая, нагадаю, будзе 9 і 10 жніўня. Ціхановская будзе справаздачыцца як кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета? Палажэнне зараз яшчэ не прагаласавана, але там ёсць пункт, дзе ёсць выступ Святланы Ціхановскай. Выступ ці справаздача? Выступ зафіксавана як выступ, а справаздача ўсяго аб'яднанага пераходнага кабінета. Ці будуць ёй пытанні задавацца, ці магчыма яна выступіць 5 хвілін і яшчэ будзе час ёй задаць пытанні, гэта ўжо будзе падчас непасрэдна саміх слуханняў адбывацца. Я думаю, што цалкам гэта просто, ведаеце, будзе выступаць, справаздачыцца кожны міністр, да, кожны прадстаўнік кабінета. І просто я думаю, што яна можа падвесці нейкую рысу пад гэтымі справаздачамі, да якіх будзе шмат пытанняў. Не, чакайце, Артём, я ізноўку звяртаюся да вашага досведу чыноўніка, ну прынамсі ведаеце, як гэта працуе. Калі я быў парламенцкім журналістам у палаце прадстаўнікоў, і калі былі справаздачы, то былі справаздачы і міністраў, і прэм'ер-міністра, умоўна кажучы, ці кіраўніка, вось, так сказаць, кабінета. Старшыні ўраду, так. Да, старшыні ўрада, кабінета. У дадзеным выпадку, калі Ціхановская, яна ўзяла на сябе некалькі функцыяў, і там прэзідэнт-элект і старшыня ўрада, яна мусіць таксама справаздачыцца нароўні з іншымі міністрамі, а можа нават больш, таму што яна адказана за ўсю структуру, а не выступіць на 5 хвілінаў. І гэта пытанне, мне падаецца, мусіць менавіта Координацыйная рада узняць, а не там сказаць, што ну як вы там у вас атрымаецца, так мы будзем і радыя. Пытанне было ўзнята, дарэчы, учора гэта абмяркоўвалася, яшчэ ў палажэнні можна ўнесці прапановы, Координацыйная рада можа і прагаласуе за фармат. Але я думаю, што ў любым выпадку нам патрэбна будзе так ці інакш узгадняць з аб'яднаным пераходным кабінетам, бо інструмента ўлады непасрэднай, да, прымусу ні ў кого ні з нас няма. Гэта ўсё роўна так ці інакш будуецца на дамоўленасцях і разуменні. Але маё меркаванне было б добра, каб Святлана Ціхановская таксама справаздачылася. Чаго вы чакаеце ад гэтай справаздачы? То есть як яна будзе выглядаць? Я памятаю папярэднюю справаздачнасць, колькі ўжо там часу, 2 гады прайшло. І будзе такім жа чынам это выглядаць? Ці ўсё ж такі тады так напалохалі міністраў, што яны вырашылі па новым нейкі аблегчаным фармаце? Не, прыкладна таксама, бо закладзена там 10 на слуханне аднаго прадстаўніка па нашых падліках 2-2,5 гадзіны. Калі мы ў дзень будзем слухаць там 3-4, ну да гэта тыя два поўных працоўных дні. Пытанні будуць задаваць фракцыі, кожная фракцыя будзе мець права задаваць пытанні. Пакуль што спыніліся на 2 ці магчыма 3. Гэта будзем глядзець па часе. Ну і вось так, гэта будзе кожнага, а ўжо па сутнасці такую тэхнічную задачу падрыхтоўкі заключэння, рэкамендацыі будуць гэтым займацца камісіі. То бок галоўнае адрозненне ў тым, што ў мінулым складзе проста стваралася адмысловая працоўная група, якая была зацікаўлена працаваць з тым ці іншым прадстаўніком. Зараз у нас амаль па кожнаму прадстаўніку ёсць камісія з адпаведным накірункам. І зразумела, экспертыза гэтых людзей, бо яны ў гэтай тэме, яны гэтым займаюцца, яны могуць падрыхтаваць заключэнне. Але пытанні палітычныя, калі ёсць жаданне, вось у фракцыю іх будзе поўнае права задаць любыя пытанні. Як вы лічыце, не будзе, ну па выніку, скажем, абмеркаванняў, якія ўжо на слуханнях прайшлі, не будзе ізноўку такое, што нам тут не дапусцілі, вот гэта правячая кааліцыя, на там усё на сябе перацягнула, а я вот тут такі праўдару, па мне слова не далі. Ведаеце, ну, канешне, чалавек можа так сказаць, але у тым палажэнні, якое зараз прапісана, ну, права голаса будзе ўсіх фракцыяў, яны могуць задаць гэта. Ну, адзінае, што учора спрачаліся, дарэчы, пра аднаго внефракцыйнага дэлегата. Нават не будзем называць імя Петрухіна? Не, мог Сергей Петрухін, чаму не? Чаму баранілі яго правы, дарэчы? Вось ён там палівае ўсіх у чаце Координацыйнай рады, а чальцы Координацыйнай рады яго правы бароняць. Вот так вот. І, з такой, хай табе будзе сорамна. Так, канешне. Хоць так. Артём, асабістае такое пытанне. Я разумею, што ўсё ж такі пэўная праца сумесная з Паўлам Латушкам і па-за межамі Координацыйнай рады у вас працягваецца. Як вы будете сябе пачуваць, калі Латушка прыйдзе да вас справаздачыцца? Да нормально. Нормально. Ну, слухайте, ну все, меня брали спикером Координацыйнай рады. Ось, таму цалкам нормально.
Дарэчы, калі ўжо ўзгадалі латушку, а дакладней народнае антыкрызнае ўправленне, я хацеў бы скарыстацца момантам і павіншаваць адну з удзельніц як каардынацыйнай рады, дарэчы, так і народнае антыкрызнае ўправленне, чалавека, які блізкі да нас, да СМІ, тому что фактычна выконвае такую функцию, ну не тое, что там прэс-сакратара, але коаардынатара паміж, скажем так, вот этими структурамі і СМІ. Таму Юля Гарачая, выдатная прадстаўніца, дэлегатка каардынацыйнай рады і чаліня, ці як правильно сказать, народнае антыкрызнае ўправленне, святкуе сёння дзень народзінаў. Віншуем, Юля, ўсяго найлепшага, жыве Беларусь, жыві ты шчасліва. Ну, сказаў бы что-нибудь таксама. Я далучаюся, і как і лепш ужо не скажаш. Дзякуй. Артём, ўсё ж такі, что, калі мы кажам, пераходзім, мы сказали, что вот гэтае слуханне аб'яднанага кабінета перад каардынацыйнай рады на пярэдадні канферэнцыі, і тут два моманты. Першы, чаго чакаеце па выніках гэтых слуханняў? Я памятаю папярэднія, таму там выносілі, там дзесьці там пісалі, там, ну, спраўляецца добра са сваімі абавязкамі, там ці не добра, там ці яшчэ што-нибудь. Вырашылі, можа быць, якую-нибудь змяніць фармат, што с улікам таго, што ніякіх такіх рычагоў уплыва, там, уздзеяння, пакарання, там, ці яшчэ няма. Что по выніку? Не, ну фактычна просто будуць прынята заключэнне рэкамендацыі і прынята ці не прынята справаздача. Ну, у нас сапраўды адзіны інструмент, які застаўся у межах узаемадзеяння адні паміж адным. Няма ніякіх рэсурсаў, ні сілавых, ні фінансавых, ніякіх, акрамя публічнай дзейнасці, публічнай дыскусіі, публічнага меркавання, стварэння гэтага меркавання. Ну, то бок, вось калі каардынацыйная рада там прымае гэтую справаздачу, ну, зразумела, што вось такі падыход, такая пазіцыя, і на канферэнцыі Новай Беларусі, я спадзяюся, ўжо галасаванне скончыцца падчас, мы зможам агучыць, ці прынята справаздача аб'яднанага пераходнага кабінета, ці не. Вось так. Канферэнцыя. У якім фармаце каардынацыйная рада будзе прадстаўлена на канферэнцыі і якія ад яе чаканні? Ваша роля ў падрыхтоўцы канферэнцыі? Я і Ліза Пракопчык выйшлі ў аргкамітэт падрыхтоўкі канферэнцыі Новая Беларусь. На панелях, на палітычнай панелі будуць прадстаўлены я як спікер, яна як віцэ-спікерка. Я так разумею, у некаторых дэбатах, дыскусіях таксама будуць удзельнічаць чальцы каардынацыйнай рады. Таму как бы прадстаўніцтва гэтага органа, яно там даволі слушнае, даволі зразумелае, як, дарэчы, і ўсе часы мінулай канферэнцыі Новай Беларусь. Гэта сваё месца ў как бы канфігурацыі дэмакратычных сіл і ў ключавым галоўным івэнце, да, падзеі палітычнай дэмакратычных сіл канферэнцыі Новай Беларусь, ну, яна заняла і будзе займаць, я ўпэўнены. Наколькі я ведаю, асноўнай тэмай гэтай канферэнцыі ўсё ж такі 25 год, 5 гадоў ад 20-го года. Асноўнай тэмай канферэнцыі будзе, так, ну, назовем это так, падвядзенне вынікаў гэтага пяцігоддзя, спроба асэнсаваць, дзе мы апынуліся, у якой якасці мы апынуліся і з чым мы апынуліся па выніку гэтага 25-го года. Калі не браць агулам, що ж таки тут спікер каардынацыйнай рады у нас, дзе і з чым апынулася каардынацыйная рада ў 25-м годзе? Ці не прыйшла яна да таго, да той мяжы, калі ўжо трэба, ну, знаеце, не выводзіць летаргічнага сна, а там правесці эвтаназію, да і ўсё. Ох, Зміце, што ж ці вы хочаце пахараніць нашу каардынацыйную раду? Давайте сыходзіць з таго. Каардынацыйная рада – гэта абраны прадстаўнічы орган дэмакратычных сіл. Да, 6723 чалавека, але... І зараз прыйдзе тур і скажа, з которых 1500 мы вам нагналі сваімі ботамі. Дарэчы, вось пра гэтую тэму, я думаю, трэба зазначыцца. Ну вось глядзіце, тур кажа, вось, у вас няма ніякіх абраных інстытутаў, якія кагосьці прадстаўляюць, ну вось ёсць каардынацыйная рада, але яна не падыходзіць. І няма
ніводнага аргумента чаму падыходзіць, ну тыпу што там 1500 нагналі галасоў, ну гэта не праверыць ніяк. Па-другое, а чаму не падыходзіць? Ну ось ён кажа, вось у вас трэба, каб вы стварылі інстытуцыю, якая будзе кагосьці прадстаўляць. Вось ёсць інстытуцыя, усе казалі, каго прадстаўляе? 6000 чалавек прадстаўляе. Ну слухайце, ён там пісаў, саберыце хаця ж бы 400-200 чалавек, і можа мы падумаем, каб з імі размаўляць. Ну то бок гэта мэтанакіраваная спроба падзелу дэмакратычнага руху на вось такія фрагменты, да, фрагментацыя. Ну, першае, што зроблена, да? Аб'яданы пераходны кабінет прызнаюць тэрарыстычнай там арганізацыі, там фармацыі і кажуць, ну ўсё, з імі размова немагчыма, бо гэта тэрарысты. Потым кажуць, ну каардынацыйная рада, можа бы з ёй можна было бы размаўляць, але яна нам не падыходзіць, таму што не падыходзіць. Аргументаў няма, але проста не падыходзіць. Але вось ёсць нейкія людзі, 400-300 чалавек, ці можа быць іншая каардынацыйная рада, там пераабраная з другімі, з іншымі людзьмі. Вось з імі, можа быць, мы бы паразмаўлялі. Гэта ж спроба ўбіць вось гэты клін, да, каб не было адзінага некага такога зразумелага кансэнсусу паміж дэмакратычнымі сіламі, хто будзе прадстаўляць нейкую пазіцыю, ці то агульную, ці ўзгодненую, ці кампрамісную. А вось паспрабаваць гуляць на амбіцыях, паспрабаваць раскалоць, казаць, вось гэтае нармальна, вось гэтае не. Дарэчы, я гляджу, вось як Расія робіць з Украінай, дарэчы, такі же падыход. Яны кажуць, ну вось Зеленскі, да, ён нелегітымны, з ім мы размаўляць не будзем, а вось з Верхоўнай Радай пасля выбараў, магчыма, будзем. Ну тое ж самае, 1 да 1 падыход. Вось гэта, как бы, звяртаць трэба ўвагу на такія рэчы, і вось гэтыя спробы згуляць, тыпу, там, ну, вот там, сыдзіце з каардынацыйнай рады, скалаціце сваю там каманду і будзем з вами размаўляць. Ну, гэта ж глупства, гэта проста гульня на такіх, ну, чалавечых рэчах. І, дарэчы, вельмі мне падаецца, на жаль, што некаторыя людзі з нашага дэмакратычнага руху, ну, купіліся на такія рэчы у свой час. Артём, дарэчы, звяртаючы да вашага досведу, а там той рэжым, я уже не кажу нават асабіста там Лукашенку, а ўвогуле там рэжым там на нейкіх узроўнях, ён увогуле гатоў да нейкіх перамоваў, размоваў не з Келагам, а вот з прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў, са сваімі грамадзянамі другой часткі. Гэта даволі складанае пытанне. Я ўпэўнены, я на 90% упэўнены, што гатовы. Бо нават там вось у тыя часы, калі я працаваў, былі сітуацыі, калі там грамадзяне пішуць там калектыўную скаргу, да, і ты на вось гэтую скаргу, табе там намеснік старшыні выканкаму піша, выехаць на месца разабрацца. Ты прыходзіш, прыязджаеш там з калегамі па райвыканкаму, там у нас там 3-5 чалавек, чыноўніка, мы выходзім, а там стаіць вёска, там 90 чалавек, і ўсе там, такія вы ўсе дрэнныя, пачынаеш размаўляць, і ў канцы прыходзіць усё да нейкага дыялогу. Ну, то бок, усе пачынаюць размаўляць, ну, ось тут заканадаўства, што тут можам прыдумаць? І нармальна людзі размаўлялі. І нармальна людзі дзесьці шлі на саступкі, дзесьці не шлі. Там ужо, ведаеце, гэта ўжо пытанне кампрамісаў, не кампрамісаў. Але чыноўнікі, калі была палітычная воля з боку рэжыму, нармальна з любым грамадствам размаўлялі. Вось у чым як бы сэнс. Ну, тыя ліберальныя часы, калі на прыёмах, да, былі і чыноўнікі, і там прадстаўнікі апазіцыі, да, партый пазіцыйных сустракаліся на прыёмах там у Германіі, там у консульстве Польшы і гэтак далей. Ну, розныя былі розныя рэчы, сітуацыі, але так ці інакш, дыялог ён можа быць. І я ўпэўнены, што той бок, там рэжым, номенклатура, а на сярэднім узроўні тым больш. Бо яны ж не дурні там. Яны ж разумеюць, што кожны год вось той сітуацыі, таго падзелу, таго канфлікту, адсутнасці таго самага нацыянальнага дыялогу, ну ён вядзе да знішчэння краіны. Вось гэта грамадзянскае супрацьстаянне, яно ж в першую чаргу наносіць как бы урон Беларусі як дзяржаве. І вось гэтае супрацьстаянне, ну яго разжыгае, зразумела, які бок. Вось гэта Александр Лукашенко, там і нейкая група вакол яго, якія чамусьці хочуць гэтага. Дарэчы, вось сёння ж гэта атрымоўваецца там колькі 2 гады з таго, як затрымалі Алеся Беляцкага. Памятаеце, і вось ён там у сваім слове, калі у судзе, ён казаў, што Беларусі патрэбен нацыянальны дыялог, але ён назваў перадумовы гэтага дыялогу. Я просто вось перачытаў перад тым, каб прыйсці. Ён кажа, спыненне рэпрэсіяў, амністыя палітзняволеных і агульны дыялог паміж уладамі, палітычнымі партыямі, людзьмі, якія з'ехалі. І ён кажа, гэта цалкам магчыма, але трэба палітычная воля. Ну вось і ўсё. Вось і мы прыходзім у кропку, калі ўсе як бы гатовыя да яго, але ёсць чалавек,
які мае палітычную волю, не распачынаць яго, не мае яго жадання. І вось тут мы можем толькі спекуляваць, чаму гэта поле для спекуляцый. Але калі вось вы кажаце про тое, что у прынцыпе калі не браць вось гэта аднаго чалавека, то там 3-5 там ёсць що ж таки жаданне. Гэта мы про які ўзровень кажам, там узровень умоўна кажучы там райці абал выканкама ці ўсё ж таки вышэй. Я думаю, что рай был выканкамы, яны конечно хочуць, але яны будуць глядзець, что там. Вот я про то и кажу. Слухайте, да я упэўнены, что там і турчыны, все гэтыя віцэ-прэм'еры і нават у адміністрацыі, да, конечно, яны хочуць все хутчэй, каб ну, гэта ўся сітуацыя, яна ім замінае працаваць. Ну что, думаеце, что Рыжанкову по кайфу ездзіць у Нігерыю пастаянна? Ну, конечно, не, ну там трактарамі гандляваць. Ну, там зразумела, што людзі хочуць рэалізаваць сябе і хочуць, каб ну там дзяржава, яны ж дзяржаўнікі ў большай ступені, яны сябе гэта так кажуць, што мы ж дзяржаўнікі, таму патрэбна думаць пра дзяржаву. Ну вось калі яны думаюць пра дзяржаву, яны ж разумеюць, што тая сітуацыя, якая зараз, яна дрэнная, яна неправільная, яна вядзе да знішчэння дзяржавы, бо людзі з'язджаюць, моладзь з'язджае, ўсё становіцца ўсё больш дрэнна і дрэнная сітуацыя. Па телеку можна казаць усё што заўгодна, што ў нас самая працвітаючая краіна. Ну але ж рэчаіснасць яна іншая. Але нават калі там скажем нешта там про нейкую там задумаемся там перамовы там дыялог там ці яшчэ што-небудзь, нават калі там скажем з таго боку будуць накіраваныя выдзеленыя нейкія людзі і прадстаўнікі, што яны па выніку могуць? Вот я маю на ўвазе, то яны там могуць пасядзець, яны могуць нават что-то сказаць, але далей ну, ўсё будзе залежыць. Я маё асабістае меркаванне, што Лукашенко не будзе нікога накіроўваць. Ён нікому не дазволіць ісці на нейкія перамовы, нават якіх чыноўнікаў там ну, даволі высокага ўзроўню, бо ён будзе разумець, што мала ли што яны там дамовяцца. Вось. І я думаю, што перамовы магчымы толькі калі бы ён іх как бы узначальваў, але ён гэтага рабіць не будзе. Дарэчы, у нас быў там у свой час круглы стол з экспертамі по польскаму кругламу столу, мы абмяркоўвалі, выказвалі розныя меркаванні. Адзін з экспертаў, які быў у тыя часы, які фактычна там знаёмы з тымі людзьмі, якія там удзельнічалі, да, дзесьці там прымаў удзел у нейкай ступені там апасрэдавана, ён такую цікавую рэч сказал, калі ўсе нашыя беларускія эксперты сказалі, што ну, немагчыма, каб Лукашенко быў там за круглым столом, ён сказаў, што ну, мы таксама думалі, што Ярузельскі і Кішак не будуць ніколі. Але галоўным перамоўшчыкам з польскага боку быў Кішак, які, дарэчы, быў самы такі рэпрэсіўны міністр унутраных спраў. Таму сітуацыя можа па-рознаму змяніцца. Але маё меркаванне, што ўсё ж такі Александр Лукашенко гэта не пойдзе, і не таму, што ён проста там мсцительны чалавек, чи яшчэ штосьці помслівы, а хутчэй за ўсё, таму што яго ёсць нейкая скрытая мэта. Вось зараз, на сённяшні дзень, няма ніводнай лагічнай, прагматычнай прычыны працягваць рэпрэсіі. Няма. Ну, зразумела, што грамадства паралізавана, зразумела, што кантроль вярнуўся, зразумела, што ён кантралюе сітуацыю, і што нават нейкія там, калі выступленні ці хтосьці штосьці пачне казаць, яго таксама можна быстра там затрымаць і даць проста сігнал, што ну, ты так больш не рабі, і нічога не будзе адбывацца. Але не спыняецца гэта. І вось тут там Фёдор Паўлючэнка, паважаны, там канспіралагічную версію пра перадачу ўлады Колі, таму трэба кантраляваць грамадства. Я, дарэчы, таксама лічу, што гэта магчыма звязана з двумя рэчамі. Першае, гэта калі мы пойдзем па эскалацыйнаму сцэнару, ну калі будзе вайна, там з тэрыторыі Беларусі пайдуць на Кіеў зноў, ці канфлікт з НАТО, ну калі вось такі ввогуле жудасны сцэнар, ну зразумела, якое грамадства, ну ты рыхтуешся да вайны. Дарэчы, некаторыя гісторыкі пісалі, што рэпрэсіі сталінскія таксама былі з гэтым звязаны, яны рыхтаваліся да вайны. Таму тут логіка зразумелая, да, такая чэкісцкая, зразумелая простая логіка. А іншая логіка, ну транзіт улады. Ну, як ты будзеш праводзіць транзіт улады, перадаваць уладу, неважна, там, колі, ніколі, гэта іншая рэч, калі грамадства аб'ядналася, калі яно дамовілася, калі нейкія пачынаюцца рухі, ну, можа, не кантралявана, ён пайсці гэты транзіт улады, хто ведае, як людзі сябе павядуць. І нават калі ты там прызначыш, ну, неважна, там, Ніколю ці там іншага чалавека, гэтае грамадства за яго прагаласуе, атрымае гэтую легітымнасць, як ён сабе павядзе? Да як такая? Ну вось, то бок, таму і зразумела, чаму гэта грамадства трэба біць, каб яно проста галаву не ўздымала.
Умоўна кажучы, падвоіш тут вот рысу под гэтымі развагамі там пойдзе, не пойдзе, хто можа, з кім можа там пайсці, там скажем, рэжым на нейкія перамовы, калі мы кажам що ж таки пра дэмсілы, то ўсе гэтыя закіды прапагандыстаў про тое, што а вот з гэтымі не пойдзе, а вот з гэтымі калі б яны там тое ж зрабілі і вот гэта зрабілі, то можа быць і пагаварылі. Все это умоўна кажучы, это кажуць закіды, аргументы для бедных і скіравана ўсё не больш на спробу чарговы раскол закінуць. Ну, на дадзены момант так на дадзены момант я лічу, што гэта так, это просто прапагандысцкая акцыя, там гэта як яны кажуць іпсо супраць дэмакратычных сіл. Я думаю, што яны будуць працягваць гэтую гульню, але как бы ёсць нейкія рэальныя мэты у рэжыма, якія нам до конца на дадзены момант не зразумелы, мы можам толькі канспіралогію тут разводзіць. Мы вот как бы працягнем гэтую думку, але нас тут просто вяртаюць да тэмы справаздачнасці, да прыкладу. Вожык Патрыёт піша: былыя прадстаўнікі не плануюць справаздачыцца, бо яны фактычна сышлі без адказаў на пытанні. Ну, маюцца на ўвазе ў дадзеным выпадку і Сахашчык, які сышоў, і той же самы Валерый Кавалеўскі. Ну, ведаеце, у нармальнай логікі сітуацыя выглядае наступным чынам. Калі там міністр сыходзіць, ён не справаздачыцца, ён просто перадае справы новаму, і новы ўжо з тымі перададзенымі справамі можа просто вось тое было зроблена за той перыяд, калі не я там займаўся гэтым напрамкам, і ну, так гэта робіцца. Не справаздачыцца ты, хто сыходзіць, гэта такая практыка прывязвання да чалавека, а не да пазіцыі, яна не вельмі добрая. Я лічу, што гэта якраз не пра інстытуцыялізацыю, а пра персаналіі. Гэта не вельмі добра. Я просто думаю, што, дарэчы, вельмі добра было б задаць пытанне новаму прадстаўніку, ці перадаў мінулы прадстаўнік справы, як ён зрабіў, ці як ён канструктыўна гэта зрабіў, ці не канструктыўна. І вось тут ужо можна зразумець, як чалавек працаваў, якія яго былі мэты і якое было жаданне працаваць на інстытут ці на сваё імя. Дарэчы, наколькі мне не падводзіць памяць, на 22 числа прызначаныя слуханні ў тым ліку наконт прызначэння новага міністркі. Дарэчы, па кар'ернай лесвіцы спікерка Еўрарадыё, эканамістка Аліса Рыжыченка вырашыла пайсці, і яе прапаноўваюць там на пасаду прадстаўніцы па эканамічных пытаннях, я не памятаю там дакладна формулёўку. Эканомікі і фінансах. Да, але некалькі момантаў. Я так бачыў, там дыскусія такая добрая разгарэлася ў чаце каардынацыйнай рады з нагоды вось гэтага слухання, вось гэтай кандыдатуры, ёсць там пэўныя пытанні, як будзе выглядаць і ці сапраўды ну, как бы пытанні, якія задаваліся ў чаце з нагоды гэтага слухання і гэтага магчымага прызначэння, яны сапраўды маюць падставу быць. Ну, просто как бы пытанне задалося ў воздух, як кажуць, да, там да ініцыятараў яе как бы две фракцыі яе вылучылі, але па сутнасці фракцыя, да якой вы таксама належыце. Так, не, але сутнасць пытання была ў іншым. Пытанне было да інстытуцыі, да аб'яднанага пераходнага кабінету. Ці ёсць у іх дакумент, там нейкае палажэнне менавіта для гэтай пасады. І я учора зрабіў запыт у АПК, яны даслалі функцыянал гэтай пасады, і ўсе чальцы каардынацыйнай рады могуць паглядзець, пачытаць, знаёміцца, каб падрыхтаваць тыя пытанні да Алісы Рыжыченка, якая, дарэчы, ну, для мяне, ведаеце, у той час, калі там АПК прызналі тэрарыстычнай арганізацыяй, такі крок зрабіць, гэта смелы крок, і я спадзяюся, што слуханні пройдуць добра, задуць усе пытанні, яна праявіць сябе на гэтай пасадзе, калі яна будзе прызначана, бо мы пакуль што проста рэкамендацыю выдаем. Прызначэнне адбываецца рашэннем кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета. Але так ці інакш, я думаю, што ну, гэта смелы паступак, і паглядзім, як кажуць, як пройдуць слуханні.
Ну паглядзім як пройдуць слуханні. Ну дарэчы, рыхтуйце свае пытанні да спадарыні Алісы заўтра по плане у нас чарговая сустрэча в эфіры Еўрарадыё з ёй, так что калі ласка, вось можна сказаць прэтэндэнт на пасаду прадстаўніцы ў аб'яднаным пераходным кабінеце будзе у нас у эфіры. Артём, якая аргументацыя, чаму фракцыя вось Латушкі і Руху за свабоду вырашылі спадарыню Алісу вылучыць на эту пасаду? Спадарыня Аліса яшчэ на мінулай канферэнцыі Новая Беларусь удзельнічала ў адной з панелі, дзе дастаткова экспертна выступіла. Потым мы заангажоўвалі яе ў працу, калі працавалі над дакументам па транзіце ўлады, і яе экспертыза, яе разуменне сітуацыі, яе досвед, адукацыя мне падаецца, ну, вельмі добра пасуе да гэтай пасады прадстаўніцы па эканоміке. Але яшчэ на слуханнях пытанні, можа, зададзім как бы нейкія пытанні, размовы, дыскусіі будуць, але з той супрацы, якая была, гэта, ну, такі чалавек, які можа, мне падаецца, у камандзе працаваць, і сваё меркаванне мае, і публічны. Ну, гэта, мне падаецца, на пасаду прадстаўніка у кабінет яна проста пасуе вельмі добра. Дарэчы, такая смешная сітуацыя з нагоды пытання, якое задаваў Вожык патрыёт датычна былых прадстаўнікоў і іх справаздачнасці. Спадарыню Алісу, умоўна кажучы, 22-го слухання, глядзіш да слуханняў АПК яе прызначаць, ухваляць, і што, і тады дня не прайшло на пасадзе і прыходзіце справаздачыцца? Ну, я думаю, не. Я думаю, што такога не адбудзецца. Я не ведаю, як там, якое рашэнне прымуць у кабінеце, калі ёй прызначыць, ці пасля слуханняў там 7-го, 8-го, ці да. Ну, тут я не ведаю, гэта не да мяне пытанне. Ну, але, конечно, яна не будзе справаздачыцца за калі яна в пасадзе будзе там тыдзень. Гэта не мае сэнсу. Я вярнуся да ось тэму, якую мы з вами абмяркоўвалі, ўсё ж такі што сябе ўяўляе па прашэсці 5 гадоў каардынацыйная рада, чаго яна дасягнула, ну і гэтак далей. Калі вяртацца ізноўку да абмеркавання ў чаце каардынацыйнай рады, то узгаданы намі пазафракцыйны дэпутат Пятрухін так кінуў просто: ой, чым вы можете пахваліцца, што у вас ёсць в актыве, толькі Машэнскі і Мельнікава. Дарэчы, калі Машэнскага ўзгадаць, колькі ўсё ж такі ён даваў, фінансаваў каардынацыйную раду, у якой суме? Ведаеце, ну, нейкія просто жахлівыя сумы, мы просто не ведаем, наколькі шмат. Ну, гэта глупства. Ну, якія сумы каардынацыйнай радзе даваў Машэнскі? Ну, гэта просто хлусня. А чаму тады каардынацыйная рада так упарта бараніла інтарэсы Машэнскага? Ніхто там не бараніў інтарэсы Машэнскага. Просто прыводзілі аргументы, чаму тыя аргументы, якія там прыводзяцца Петрухіным, непадрыхтаваныя дакументы, ну, нельга перадаваць у адпаведны орган. Ну, толькі ў гэтым было пытанне, гэта тэхнічнае пытанне, бо калі б каардынацыйная рада перадала дакументы, дзе недастаткова абаснаванняў, іх бы не прынялі проста. І да гэтага бы адносіліся як да несур'ёзнай структуры. І нават калі мы паглядзім рашэнне польскага боку, ну там да тых аргументаў яны яшчэ далучаны нейкія, как бы, да, рашэнні спецслужбаў. Ну, я думаю, што яны сталі галоўнай падставай. Артём, калі вярнуцца да другой, так бы мовіць, умоўна кажучы, як сказаў Пятрухін, заслугі каардынацыйнай рады Мельнікавай Анжалікі. Акурат такі вось учора вечарам у сваёй праграме узгаданы нами наш калега журналіст у праграме Саша, што ты несёш, выказалі меркаванне, што Мельнікава, можа быць, была цяжарная. Ну, вы ж працавалі разам, вы можете подтвердить ці не подтвердить версию наших коллег? Я ж не слежу так. Я недосведчаны чалавек у гэтым сэнсе. Я не могу вось так вот паглядзець на чалавека і зразумець, на першым я на месяцы, ці на другім, ці на трэцім. Прабачце, ну я не эксперт у гэтых справах. Калі бы я быў жыво, тады б я, магчыма, і добра, а як версія сама? Ну, так як іншыя версіі. Як іншыя версіі, ну, просто версія, ну, спекулятыўная. Адзінае, што я там, как бы, спрабую узгадаць нейкія, можа, косвенныя рэчы, якія маглі пра гэта сведчыць.
Ну не ведаю трэба падумаць, успомніць. Ну можа што апошні раз калі я з ёй как бы стасаваўся, то яна піла безалкагольнае прасека. Ну можа ў гэтым как бы, ну ведаеце, яна просто казала, што там шмат працы, таму не ведаю. Я у гэтым сэнсе версія. Ну больш нічога не магу дадаць, бо сапраўды я не лекар і не эксперт у гэтай справе. Вось, дарэчы, прыйшоў дэлегат каардынацыйнай рады Лахвіч да нас у каментары і падтрымлівае тое, што я казаў пра, ну я правда казаў пра так эвтаназію. Лахвіч кажа пра самароспуск, ён кажа, ці не пара каардынацыйнай радзе самараспусціцца, можа я штосьці не разумею і насамрэч было шмат зроблена, буду рады паслухаць, а так як мы маем не вырашанае пытанне Мельнікавай, Машэнскага, нават ну карацей кажучы, зняў з языка. Ну вот слухай, дэлегат каардынацыйнай рады, і нават ён не ведае, ці ёсць чым каардынацыйнай радзе пахваліцца. Што казаць пра звычайных беларусаў? Слухайте, Зміцер, я вось тут буду уже просто мне как бы нервы, давай лупі свой. Ну просто такой дэлегат каардынацыйнай рады, ты да яго пытання, чаму ён не ведае, чаму ён не ходзіць на паседжанні, чаму ён не галасуе. Ён хадзіў там кулаком стучаў, усіх выведзем на чыстую воду, хадзіў, распавядаў, як ён там навядзе парадак у каардынацыйнай радзе, навёў. Не, ну просто хопіць уже вось гэтыя накіды рабіць, што я прыйду ўсё зраблю папулістычнае, прыйсці, калі кажуць, давай працаваць, казаць, не, я працаваць не буду толькі у каментарах Еўрараду закідваць, ну прабачце. Ну так на якую ты халеру шоў каардынацыйную раду, каб патрабаваць яе роспуску? Ну так трэба тады было ісці на гэтат вот, на выбарах з такім лозунгам. Можа было бы, калі б прагаласавала большасць, вы бы большасцю распусцілі. Ну гэта просто першае, хлусня перад сваімі выбаршчыкамі. То бок ты ішоў з аднімі лозунгамі, потым прыйшоў у каардынацыйную раду і пачаў рабіць другое. Па-другое, гэта просто безадказнае стаўленне да такого інстытуту, у які ты абраўся. Ну я просто гэта мне не зразумела. Я магу дыскутаваць, дэбатаваць з рознымі чальцамі каардынацыйнай рады, калі яны крытыкуюць працу каардынацыйнай рады, калі яны крытыкуюць інстытут, але калі ідзе размова пра самароспуск, давайте усе разайдземся. Ну вось гэта то, чаго как бы вось той самы тур хоча, каб усё сама распусцілася, каб сабраліся нейкія 200 чалавек і на каленках прыпаўзлі, і іх узначаліў бы Васкресенскі яшчэ з кім-небудзь з дэмакратычных сілаў. І яны скажуць, ну вось яны прыпаўзлі, пакаяліся, ўсё здымайце з нас санкцыі. Вось так яны хочуць, каб гэта было. Стварыць такую псеўда нейкую дэмакратычную апазіцыю, псеўда нейкія дэмакратычныя сілы, каб потым дэманстраваць, што яны пайшлі на дыялог. А насамрэч не патрэбна, бо не хочуць ісці на дыялог сапраўды з прадстаўнічым органам, за які прагаласавала 6723 чалавека. Не хочуць ісці на дыялог з інстытутамі, якім кіруе Святлана Ціхановская. Ёсць весомыя моцныя палітыкі ў гэтых інстытуцыях. Ну таму што не хочацца, таму што там трэба будзе ісці на кампрамісы. Вось у чым сэнс. А не хочацца, правда? Хочацца, каб усё было так, як ты хочаш. Лахвіч, ты, відаць, не з самага пачатку глядзеў наш эфір, тэму Машэнскага і таму, чаму не выставілі гэтыя дакументы на галасаванне, гэтае пытанне на галасаванне. Я ўжо задаваў Артёму, і Артём сказаў, што, маўляў, дрэнна былі падрыхтаваныя Петрухіным дакументы. Так. То есть прычына толькі ў гэтым. Ну так, зразумела. Ему ж казалі, падрыхтуйце аналітычную дакумент, падкладзіце, прагаласуем, все зробім. Ну трэба просто по працэдурам ісці. Ну не працуе так. Прыйшоў ты, крыкнуў, вось так, усіх пад санкцыі зробім. Ну не працуе, ну прабачце, вось гэта такая, а ці што, яны лічаць, што вось хтосьці будзе гэта рабіць, яны прыйшлі, укінулі, і десяткі чалавек пабежалі гэта працаваць і гэта рабіць. Ну давайте, калі хочаце, рабіце, дапамагайце, далучайцеся. Вось, ну вось Белпол зрабіў, яны там расследаванне зрабілі, падрыхтавалі дакументы, магчыма, уступілі ў камунікацыю з гэтымі там спецслужбамі. Я не ведаю, гэта ўжо тут спекуляцыя, але так ці інакш, ну вось было ў іх жаданне і магчымасць гэта зрабіць, ну зрабілі. Ну мне просто ўжо вось у гэтым сэнсе гэтыя закіды, а што вы зрабілі, вы нічога не зрабілі, а вось мы зрабілі, але насамрэч усё наадварот, ну з галавы, з ног на галаву ўсё перакладаюць.
Лахвіч піша, але палякі зрабілі ўсё як трэба, аблучатель яго падтрымлівае, але Польшчы хапіла дакументаў, каб пазбавіцца ад Машэнскага. Ну тут пытанне ўсё ж таки тады не да Артёма, а да Петрухіна, які не змог спрацаваць так же добра, як Польшча. Ну вось да. Ну я, дарэчы, тут таксама калі паглядзець там расследавальнікі што казалі пра гэта ўсё, там розныя меркаванні ёсць, чаму такое рашэнне было прынята. Таму тут ведаеце, гэта такі ўжо спекулятыўная тэма, але канешне вось будуць закідываць, рабіць закіды, ўсё валіць на вінаватых шукаць. Прасцей за ўсё. Канешне, трэба знішчаць імідж, знішчаць рэйтынг каардынацыйнай рады, бо прадстаўнічы інстытут, бо праз выбары прайшоў, бо няма аргументаў, чаму яна дрэнная, там людзі абралі, прайшлі праз гэтую працэдуру. Ну вось таму, што яна там кейс Машэнскага. Ну хлусня. Добра, давай я іншы аргумент прывяду. Выйшла каардынацыйная... змяніўся цыкл палітычнага календара у каардынацыйнай рады, яна актывізавалася, прачнуўшыся і гэтак далей. Пачалі прымаць нейкія там дакументы, галасаванні, былі досыць такія сур'ёзныя галасаванні, да прыкладу там з нагоды стварэння беларускіх падраздзелаў у войсках, нацыянальных войсках еўрапейскіх краінаў. Там вот зараз галасаванне было па тым ладзіць слуханні з нагоды сітуацыі ў гуманітарным фондзе ці не. І калі вот узяць, да прыкладу, тое ж самае па вайсковай этой ініцыятыве, колькі чалавек прагаласавала, колькі дэлегатаў? 80 дэлегатаў. А калі глядзець па 7. Ну, а калі глядзець па выніках галасавання, што наконт, скажем, слуханняў наконт гуманітарнага фонда, ледзь перасягнулі мяжу, каб пытанне ўвогуле кворум каб быў, а астатнія там не галасавалі, не прысутнічалі ці яшчэ што-небудзь. Слухайте, так что там робіцца? Добра. Я разумею, зараз можна сказаць там про дэмакратыю. Не, добрае пытанне. У гэтым сэнсе, калі вы паглядзіце ўсе галасаванні, якія былі апошні час, сапраўды галасуе трохі больш за 40 чалавек. 45-47. Ну, мне падаецца, з боку некаторых дэлегатаў, ну вось гэта такое грэблівае стаўленне. То есть я разумею, что ты супраць гэтага, ты галасуеш супраць, ці ты галасуеш устрымаўся. Ну, калі ты ўвогуле не прыходзіш на галасаванне, так извините меня, нахрена надо такие делегаты? Цалкам згодны. Трэба выказваць пазіцыю. Часам, ведаеце, выкарыстоўваецца такі палітычны інструмент, як байкот. Але гэта, разавы. Вельмі такіх сітуацыях, ведаеце, там палітычнага крызісу, часам гэта выкарыстоўваецца такі інструмент. Але калі людзі байкатуюць усё, што адбываецца ў каардынацыйнай радзе, то сапраўды гэта проста непавага да тых людзей, якія за цябе галасавалі. Бо яны дэлегавалі табе свой голас. І ты павінен выконваць гэтую працу, прыходзіць і галасаваць, зайсці ў гэты чат. А калі гэтага не робіш, ты проста не паважаеш сваіх выбаршчыкаў. Ну вось так, такое ёсць. І я ўжо на агульным паседжанні на нарадзе фракцыі заклікаў. Нават калі вам не падабаецца, прагаласуйце супраць, выкажыце пазіцыю. Але проста не галасаваць. Кажу, разава можна выкарыстаць гэты інструмент, але весь час ігнараваць любыя галасаванні, гэта просто непавага да сваіх выбаршчыкаў. Вось маё меркаванне. Добра, а ёсць нейкі ўсё ж такі інструмент для таго, каб нейкім чынам вырашыць гэтую сітуацыю? Потому что я памятаю яшчэ з часоў другой каардынацыйнай рады узнімалася гэта пытанне, што вот ёсць нейкія там намінальныя дэлегаты, якія ўвогуле ніякім чынам не бяруць удзел у працы, але яны ёсць, горда заяўляюць, я там дэлегат каардынацыйнай рады. Але калі ты не... А мы не можем, у нас няма працэдуры. Ведаеце, у нас тут ёсць інструмент, і інструмент гэта гучыць наступным чынам. Калі чалавек 3 месяцы не ўдзельнічае ў галасаваннях, то каардынацыйная рада можа прыняць рашэнне аб выключэнні яго са складу за невыкананне сваіх абавязкаў. Пытанне ў тым, што некаторыя дэлегаты раз у 3 месяцы адзін раз прагаласуюць спецыяльна. Каб не было юрыдычнай магчымасці. Вось гэта зноў стаўленне да інстытута і да сваіх выбаршчыкаў. То бок, ведаеце, я гэтага не разумею. І для меня, вось, вы ішлі на выбары, ці вы не разумееце, як выбары працуюць, ці вы разумееце, што людзі вас выбралі, можна рабіць усё, што заўгодна. Не.
вы как бы дэлегаваны, вас сабралі людзі, вы павінны працаваць згодна з тым, што вы абяцалі гэтым людзям і выконваць сваю праграму. Але мне просто падаецца, гэта вось і той інстытут, я кажусь, да, палітычны, да? Першая спроба была, і людзі думалі, вось увайду ў каардынацыйную раду, буду там рабіць што дальш. Але калі будуць новыя выбары, я спадзяюся, што выбаршчыкі ў наступны раз успомняць, за каго яны галасавалі, ці была рэалізавана праграма, што рабіў дэлегат, колькі раз ён прагаласаваў. І навошта ён шоў у гэты інстытут? Можа, туды не трэба будзе галасаваць? Нарэчы, выкананай праграмы вельмі любіць часта Александр Кнырович прыгадваць праграму фракцыі Латушкі і Руху за свабоду і казаць, што там з вашых, колькі там 11 пунктаў выканана? У нас, дарэчы, даволі ўсё, зразумела, не ўсе 100%, немагчыма выканаць 100% праграмы, але мы выконваем сваю праграму. А вось я бы хацеў запытацца пра выкананне праграмы фракцыі беларусы, таксама магу запытацца, але як спікер зараз не буду. Можна не як спікер, можна як просто госць Еўрарады. Я просто кажу, што калі ты закідваеш пра праграму чужым іншай фракцыі, то можа пра сваю таксама трэба падумаць. Вожык Патрыёт пытаецца з аднаго боку, чаму на старонцы каардынацыйнай рады, я маю на увазе, відаць, на сайце, не актуальны склад каардынацыйнай рады, і другое, каардынацыйная рада хоча ладзіць слуханні наконт гуманітарнага фонду, а ці ўвогуле гэта адпавядае механізму? Што тычыцца сайта, сапраўды мы вяртаемся на старую старонку, і зараз ідуць гэтыя тэхнічныя перапрацоўкі, там тэхнічныя рэчы, я не паглыбляўся, шчыра кажучы, я ў гэтым не вельмі моцна разбіраюся, але мы вяртаемся на старую старонку, але там будуць зараз унесены змены, таму калі хто заходзіць, сапраўды выбачайце, але будзе ў бліжэйшым часам актуалізаваная інфармацыя, праца над гэтым вядзецца. Што тычыцца слуханняў, так, каардынацыйная рада ў межах пратакола або ўзаемадзеянні паміж структурамі могуць ладзіць слуханні па грамадска-палітычным важным пытанням. Тут пытанне ў тым, што, як ужо я казаў, рэсурса інструмента прымусу няма, і тут будзе проста, ці пагадзіцца арганізацыя, якую запрашаюць на слуханні, прыйсці, паразмаўляць, адказаць на пытанні, ці не пагадзіцца, гэта ўжо іх права, іх жаданне, магчымасць, але прымусіць мы, конечно, не можам ніяк. Так, зразумела. Давайте мы завершым нашу размову таким ўсё ж таки пытаннем. Каардынацыйная рада, і вы асабіста як спікер з аднаго боку, як сябра фракцыі Латушкі і просто як грамадзянін, у гэтай спрэчцы дыскусіі ціск альбо перамовы на якім баку? Давайте забудем, что вы там подначаливаетеся як чалец НАУ Латушку. Тут же ж не ў гэтым сэнс. Сэнс тут у тым, што вельмі мне спадабалася тэрмін, значэнне, якое учора Вольга Лойка ў вашым эфіры агучыла. Гэта ложная дыхатамія. Ложная дыхатамія. Няма. Вось Юрый Дракахруст, ён сказаў, так, ёсць розныя падыходы, і вось яны спрачаюцца. Я з ім не пагаджуся, я вельмі паважаны чалавек, бо вам, як журналістам, конечно, вельмі добра, калі ёсць две пункта гледжання, яны файцяцца ў вас эфірах, і ўсе гэта глядзяць усім цікава. Але па сутнасці гэта ложная дыхатамія, гэта ціск і перамовы. Вось гэта тое, што адбываецца часам нават адначасова. Просто у геапалітычнай сітуацыі пры адкрыцці магчымасцяў павялічваецца адзін інструмент, а пры іншай сітуацыі узмацняецца іншы інструмент. І вось кейс з візітам Келага класічны. Адкрылася акно магчымасцяў для Лукашэнкі, таму што ў Расіі пачаліся камунікацыі з Вашынгтонам у больш прыязным рэчышчы. Адразу можна сабе апраўдаць, чаму ты выбудоўваеш такія адносіны. Потым гэта акно можа закрыцца ці не зачыніцца, я не ведаю, як далі будзе, але тады будзе выкарыстоўвацца іншы падыход. І нават Трамп, які камунікаваў, але ўвогуле прыйшоў да чаго, што трэба рабіць гэта камунікацыю пры умовах ціску. Вось яно так і будзе адбывацца. Таму гэта ложная дыхатамія, я бы тут не стаў спрачацца, але формула камунікацыя пры умовах ціску мне падаецца слушнай. То есть камунікацыі праз ціск или праз ціск да камунікацыі Зміцер, вы падмяняеце ўсё ж такі азначэнні. Вось камунікацыя праз ціск і камунікацыя ва ўмовах ціску гэта розныя рэчы. Добра, як вам это бачыцца камунікацыя ва ўмовах ціску? Вось адбываецца ціск
і падчас прапаноўваецца давайте паразмаўляем, што мы можам зрабіць. Так 5 год это прапаноўваецца. Ну вось ну так для чаго тады пытанне да таго боку. Ну а той бок кажа, што як там кажуць, нас не нагнёш, значит, і людзі хай сядзяць. Ну ведаеце, тут пытанне ў тым, што падчас камунікацыі можна абмяркоўваць. Ну добра, не нагнёш. Так няма камунікацыі. Што падчас камунікацыі? Ну так тады тыя, хто кажуць пра камунікацыю, яны кажуць, давайте камунікаваць. Так вы ж кажаце, што няма камунікацыі. Ну пра што мы тады спрашаемся? Ну заклікаць да камунікацыі. Мы ж з вами уже абмяркоўвалі, што не сядзе за стол перамоваў. Я кажу зараз пра заходніх партнёраў. Я нават не пра дэмакратычныя сілы. І зараз тут размова трохі пра іншае ідзе, пра заходніх партнёраў. Яны ведуць камунікацыю. Я нават ведаю, што і еўрапейцы таксама ведуць, але з таго боку просто чуюць неадэкватныя адказы. А роля дэмсілаў у гэтым якая? Роля дэмсілаў у гэтай менавітай сітуацыі па гуманітарным трэку, но яны толькі могуць перадаваць інфармацыю на нашим партнёрам. То есть не ўплыву, не там нічога? Не, ўплыв ёсць, ну, зразумела, абмяркоўваецца, зразумела, што я нават пазіцыі дэмакратычных сілаў упэўнены выкарыстоўваюцца нашымі партнёрамі з улікам іх сваіх нацыянальных інтарэсаў, але я упэўнены, што ўплыв ёсць. Тут пытанне ў тым, што про далейшы крок, да, одна справа там гуманітарны трэк, одна справа вызвалення там палітвязняў, але далейшы крок, там спыненне рэпрэсій, усё гэта, яно ж потым не будзе магчыма без дэмакратычных сілаў. Бо вось той самы нацыянальны дыалог это кропка, у якую павінна ўсё прыйсці раней ці пазней. Ну і как бы так просто Лахвіч падсумоўвае дыскусію на тэму вот такую ўсё ж таки, што рабіць ці як адбываецца, калі дэлегаты не галасуюць. Вось вы правильно сказали, что ну ты там супраць там ці яшчэ што-нибудь, ну прыйдзі прагаласуй супраць, а не ігнор. А ён піша: калі прымалі важную рэзалюцыю па інтэрвенцыі России ў Беларусь, прагаласавала 41 чалавек. Пал Палыч сачыў за галасаваннем, але не прыняў удзел, і багата хто з латушкаўцаў. Для мяне гэта паказнік. Там было пытанне ў тым, што ўвогуле там была дыскусія перад гэтым вельмі моцная, што давайте разбярэмся, што такое інтэрвенцыя. Ну бо часам, як кажуць, абмяркоўваць пытанне, якое ўвогуле, ну як кажуць, не вельмі рэчаіснае, да? Ну вось там казалі пра інтэрвенцыю, давайте пойдзем працоўную групу, выпрацуем больш зразумелы падыход і будзем выстаўляць. Але яны кажуць, не, нам трэба выстаўляць менавіта так. Ну не захацелі скамунікаваць, дамовіцца. Вось. Таму тут таксама былі такія пытанні, але ну шмат хто і прагаласаваў з нашай фракцыі. Хтосьці супраць, хтосьці за. Ну, накладывать як спикер с КР некие там санкции на латушку за то, что он так и не проголосовал, не будете. Так спикер, ён же не мае таких паўнамоцтваў. Я паўтаруся, ніякіх санкцыяў я ввогуле не магу ні на каго накладваць. Тут пытанне ў тым, што галоўныя санкцыі будзе потым накладваць людзі, беларусы, выбаршчыкі, которые сваімі галасамі дэманструюць, ці яны давяраюць гэтаму чалавеку, ці не давяраюць. Ну что ж, дзякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў спікер Координацыйнай рады Артём Брухан. Подписывайтеся на сацыяльныя сеткі Координацыйнай рады, таксама Народное антыкрызіснае ўправленне. Ну і я думаю, што аб'яднанага пераходнага кабінета не зашкодзіць, каб быць у курсе ўсіх падзеяў. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарада. Націскайце на званочак, каб не пропусціць наши наступныя стрымы і сустрэчы с Артёмом у тым ліку. Яшчэ раз віншуем з днём народзінаў Юлю Гарачую, перадаем найлепшыя зычэнні. Ну і да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жывешна.